Усе людзі смяротныя, прынамсі ў некаторых сэнсах. Таму не дзіўна, што смерцю, паміраннем, аплакваннем займаюцца самыя розныя дысцыпліны і навукі. І вось пра што мы будзем размаўляць у гэтым блоку лекцый пра смерць. Мы, па-першае, абмяркуем, якія, уласна, інтарэсы розных дысцыплін і навук, пад якімі вугламі яны глядзяць на праблематыку смерці. Паразмаўляем пра сацыяльныя навукі, пра тое, як антрапалогія, напрыклад, вывучала класічныя абрады пахавання і куды яна прыйшла сёння. Як памёрлыя жывуць сярод жывых, як інтэрнэт змяняе практыкі памірання і аплаквання, памяці пра смерць. Потым мы таксама паглядзім на смерць з дэмаграфічнай перспектывы. Паразмаўляем пра асноўныя трэнды і асноўныя паказчыкі, звязаныя з тым, колькі людзей нараджаецца, колькі людзей памірае і што гэта значыць для будучыні, для розных краін. Паразмаўляем пра глабальныя дэмаграфічныя трэнды і пра беларускую сітуацыю. Акрамя таго, мы закранем такія складаныя дэбаты пра тое, наколькі дзяржава можа ўмешвацца ў жыццё людзей і ў смерць людзей. Як яна можа ці не можа вызначаць, хто мае права жыць, а хто мусіць, напрыклад, быць смяротна пакараны. Мы паразмаўляем таксама пра мастацтва як спосаб перамагчы над смерцю і пра розныя выяўленчыя формы, пачынаючы ад паграбальнай абраднасці ў Егіпце да рэнесансных партрэтаў і да сённяшніх селфі. І, канешне же, мы падрабязней спынімся на беларускім кантэксце, паразмаўляем пра смерць у традыцыйнай карціне свету беларусаў і беларусак, пра то, як у гэтым сінкрэтычным кантэксце, дзе дахрысціянскае з хрысціянскім спалучаецца, людзі бачылі смерць і адзначалі яе. І паразмаўляем пра надмагільнае мастацтва ў Беларусі. Я заклікаю ўсіх паглядзець усе лекцыі з гэтага блоку, яны дапаўняюць адну, вельмі мала паўтараюцца і разам складуцца ў досыць цікавы аб'ёмны пазл.